Грамадскія ініцыятывы працягваюць набіраць абароты. За 9 месяцаў бягучага года ў раёнах вобласці рэалізавана 19 інвестпраектаў у рамках праграмы «Адзін раён, адзін праект». Так, напрыклад, на Хойніцкім заводзе стварылі 9 працоўных месцаў, папоўнілі цэхі 4 адзінкамі новага абсталявання. Дзякуючы новаму імпульсу прадпрыемства нарасціла асартымент прадукцыі да 98 найменняў. Ад гэтага і плюс да аб'ёму вытворчасці дадзены паказчык склаў 106%. В связи с приобретением новых видов нового оборудования мы освоили новые виды продукции сегодня. Значит, освоили 18 видов новых продукций. Это, значит, Мозырский машиностроительный завод, Минский завод «Шестерон» и МТЗ «Холдинг». На сегодня реализация проекта выполнена на 81%. Или 2,8 миллиона. Сёлета ўдалося нарасціць пастаўкі тавараў у краіны Азіі, уключаючы Кітай, Турцыю, Казахстан і Рэспубліку Карэя. Прырост маецца па малочнай прадукцыі, хімічных удабрэннях, вугляродных валокнах, мясной прадукцыі і шэрагу іншых тавараў. Экспарт паслуг мае ўстойлівую тэндэнцыю росту, больш за 26%. Па ўсіх напрамках ідзе станоўчая дынаміка. Экспорт товаров у нас составил в объеме практически $2,5 миллиарда. Да, это немного меньше, чем в прошлом году, но по диверсификации мы сработали сегодня с плюс 50 миллионов рублей и вышли по итогам 9 месяцев на положительное внешнеторговое сальдо. То есть мы экспортировали товаров больше, чем завезли и за границей, обеспечив тем самым приток валюты в страну. Большасць прагнозных паказчыкаў за 9 месяцаў гэтага года рэгіён выконвае. Спрацавалі з прыростам будаўніцтва, сельская і лясная гаспадарка, гандаль, грамадскае харчаванне, транспарт, інфармацыя і сувязь. Неабходна ўзмацніць працу ў сферу прамысловасці. У нас обеспечен рост и выполнение прогнозных показателей по заработной плате, доходам бюджета, инвестициям в основной капитал, снижению уровня затрат производства импортозамещающей продукции. С высокими темпами роста сработало сельское хозяйство, но немногим не достигло прогнозные параметры. В целом у нас инвестировано в экономику более 5 миллиардов рублей. По итогам года ожидаем эту цифру более 7 миллиардов. Прамежкавыя вынікі дазваляюць казаць аб стабільнай дынаміцы. Асноўныя задачы да канца бягучага года ўтрымаць прагнозныя параметры і забяспечыць дальнейшы рост эканомікі. Владислава Галабокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».